стратэгічныя тэксты Янкі Купалы пра лёс беларускай мовы былі забароненыя ў БССР, а словы клясыка, нават беларушчына, не ўвайшлі ў афіцыйныя слоўнікі. Слухайма аўдыё. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. У дні купалавага юбілею звернемся да ягоных думак пра ролю беларускай мовы ды ўспомнім, што ён сам для яе зрабіў. За савецкім часам эсэ «Ці маем мы права выракацца роднай мовы» не публікавалася, бо гэта філазофскае і нацыятворчае крэда Янкі Купалы. Ён вызначае прычыну запаволенага развіцця беларускай нацыі. Валачэнне ярма чужога ўладарства на сваім набалелым карку. Затрымала на доўгія вякі наша культурнае і нацыянальнае развіццё, яно, накідаючы нам свае вучыльні і свае языкі, увялічыла нехаць к знанню, к прасвеце. Асталіся мы на самым апошнім месцы паміж усіх чыста славянскіх народаў. Напісана ў красавіку 1914 году, фактычна напярэдадні развалу расійскай імперыі ды новых шанцаў для паняволеных ёю народаў. Каб беларусы не прапусцілі гэты шанец, Купала катэгарычна заклікае. Загаманіць праўдай цэламу свету свабодна, як калісь званы нашых вечаў. Мы зможам толькі тады, калі займе пачэснае месца наша родная беларуская мова. Праз памяць на магільныя насыпы і крыжы, пад якімі спяць нашы дзяды і прадзеды. Праз памяць на сваіх матак. Выракацца роднай мовы мы не маем права. Гэта праграмны тэкст. Для беларусаў розных веравызнанняў ды сацыяльных станаў адзіным кансалідацыйным чыннікам ёсць мова. Высновы артыкула і цяпер актуальныя, як актуальны і Купалаў верш «Роднае слова» 1908 году. Паслухайма архіўны запіс 1956 году. Спяваюць супрацоўніца беларускай службы радыёвызвалення, раней мэца-сапрана Менскага опернага тэатру Барбара Вершбаловіч і Надзея Граде. Могутное слово, ты родное слово, со мной ты наявию сне. Душа не закрыла погодкою новой, ты песен научила мяне. Загнанное слово, ты родное слово, ты крылья неправды смогла. Хоть говорить тебе накладали оковы, ты дарма живешь, як жило. Запісы сабраў быў Сергей Шупа для цыклю праграмаў пра гісторыю беларускай службы «Радыё Свабода». І яшчэ адзін Купалаў моўны запавет на колішніх хвалях радыё. Чаго вам хочацца, панове? Які вас выклікаў прымус забіць трывогу аб той мове, якой азваўся беларус? Чаму вам дзіка яго мова? Паверце, вашай ён не ўкраў. Сваёй ён толькі ўспомніў слова, з якім радзіўся, подрастал. Вам страшно нашей слезной песни? И жальбы страшно вам глухой? Вам жутко солнце на продвесни? Милей вам холод с темнотой? Верш «Чаго вам хочацца, панове». Запіс 1958 году чытаў Арсень Загорны, псеўданім Яна Запрудніка. Янку Купалу поруч з Якубам Коласам нават у школьных падручніках называюць творцам сучаснай беларускай літаратурнай мовы. Калі быць дакладнымі, то Купала і Колас надалі нарматыўнасць ужо больш-менш сфармаванай, пачаўшы ад Дуніна Марцінкевіча, новай моўнай традыцыі. Купала носьбіт віленска-менскіх рэгіянальных асаблівасцяў сярэднебеларускіх гаворак, але яго з моўнага гледзішча нельга лічыць гэткім праставатым выхадцам з народных масаў. Ён не толькі паварыўся ў гарадской беларускай мове віленскага асяродку, на той час гэтае культурнае кайнэ інтэгравала асаблівасці розных беларускіх дыялектаў, але і паўплываў на яе. І нагадаю, што першай графічнай сістэмай для Купалы была лацінка.
Недарма і Купала, і Колас былі ганаровымі ўдзельнікамі акадэмічнай канферэнцыі па рэформе беларускага правапісу 1926 году, уваходзілі ў камісіі моўнага ўпарадкавання. Але калі пісьменнік лічыцца творцам літаратурнай мовы, то лягічна, што ўсе ўжытыя ім словы без сумневу ўваходзяць у лексычны фонд, у слоўнікі гэтыя літаратурныя мовы, а граматычныя формы ўважаюцца, прынамсі, за варыянтныя. Ці так з Купалам? Вось ягоны праграмны твор на куццю, зрэшты, забаронены савецкай цэнзурай. Нагадаю, ганцы з весткамі пра становішча ў забраным краі прыходзяць да князя. На беласнежны на пасад, усходзе князь, усходзе княжна. За імі слух пачэсны рад стаіць задумліва, суважна. Агні брыльянтаў, як зарніц, зіяюць з княжацкай кароны. Краса б'е з князіўных зраніц, як бліск маланак развуглённы. Беласнежны пасад. Стаіць суважна. Бліск маланак развуглёны. Усе словы важкія, гожыя, вобразныя, на сваіх месцах. Значэнне зразумелае. Усе тры словы ёсць і ў іншых купалавых творах, і не толькі ў ягоных. А ў афіцыйным тлумачальным слоўніку беларускай мовы слова «пасад» мае 4 значэнні. Частка горада за крапасной сцяной, прыгарад, прадмесце, пасёлак, рад снапоў, пакладзеных на ток для абмалоту і, як устарэлае слова ў вясельным абрадзе, месца, куды садзілі нявесту. У Купалы і такі пасад ёсць. Разбеседа вялікая ў князя была, на пасадачку княжну садзілі, за сталом від заморскіх крыніца цякла, пекла музыка в круг на паўмілі, на вяселле разнуў, наплыло як на свод, госты знатных зусюль за паўсвету. Гэткай гучнай бяседы не помніў народ, гэткі скарбаў брыльянтаў заедаў. Песняры, рок-опера «Гусляр» 79 году паводле купалавай паэмы «Курган», музыка Ігара Лучанка. На пасад дачку княжну садзілі. А значэнне слова «пасад» як манаршы трон у наўпроставым і пераносным значэннях, па-расейску «престол», шасцітамовы слоўнік беларускай літаратурнай мовы не ўглядае, хоць яно нарматыўнае і ў Купалы, і ў ва ўсёй тагачаснай нашаніўскай традыцыі. Выбар князя на полацкі пасад залежаў цяпер толькі ад веча. Гэта Вацлаў Ластоўскі, кароткая гісторыя Беларусі. Чаму савецкія мовазнаўцы праігнаравалі гэтае значэнне слова «пасад»? Думаю, не толькі з ідэалагічных манархаборчых прычынаў. Слова ж «трон» ці «цар» у слоўніку ёсць. Рэч у тым, што слова «посад» у расейскай літаратурнай мове не мае такога значэння. У слоўніку Ожегава гэта торгово-прамышленная часть горада вне гарадской сцяны ці прыгарад предмесця. Маем чарговы доказ сведчанняў Пётры Садоўскага пра тое, што беларускія савецкія лексікографы часта перапісвалі Ожегава замест таго, каб звяртацца да мовы нашых класікаў, у тым ліку Купалы. Слова «развуглёны», «развугляцца» у значэнні «распальвацца як вугаль» у Купалы частае. Вось фінал ягонага аптымістычнага верша «Чорны бог». Паланейся, развугляйся, змейны чорны бог. Ты яшчэ з белым не зраўняўся, ты яго не змог. Вось жа купалавых словаў «развуглёны», «развугляцца», а таксама «паланецца», «змейны», «змагчы» у значэнні «перамагчы». Згаданага вышэй слова «суважны» у нашых афіцыйных слоўніках няма зусім. Ці не таму, што ім няма падобных ці нават адпаведных аднаслоўных у расейскай мове. Дарэчы, Пётр Садоўскі напісаў агляд купалавай мовы ў энцыклапедычны даведнік Янка Купала, а Алесь Каўрус артыкул пра мову Купалы ў профільнай энцыклапедыі «Беларуская мова». Гэтыя канцэптуальныя працы пераконваюць, у якой ступені застаецца неасвоенай моваўпарадчая і моватворчая спадчына Купалы. Скажам, некаторых дзівіць, чаму ў гімне «Магутны Божа» на верш Наталлі Арсеньевай ужываецца форма творнага склону над Беларусяй, ціхай і ветлай, а не Беларуссю. Між тым, для Купалы падобная форма звыклая, спяваюць песняры. Листики зелени
лісцікі зеляняй хваляцца. Нарматыўная для купалы форма першай асобы загаднага ладу дзеясловаў. Дык любімася, суседзі, кіньма сваркі, звадкі, жыйма, як родныя дзеці, адной нашай маткі. Натуральны для купалы клічны склон. Пасаромся, дэпутаце. І поўны, неабсечаны канчатак прыметніка. Вяселіць сонца цэлы свет надзеяй блізкае вясны. Купала мае адказы на сучасныя нашыя моўныя ваганні. Скажам, ці добра ўслед за расейцамі ўжываць прыназоўнік «па» ува ўсіх магчымых значэннях? Нядобра. Не па загадзе, а з наказу. Вось з наказу раз пайшоў я вартаваць у лес павалы. Не па нейчай волі, а з волі. Нішто жыць не можа векі, з сваёй, з Божай нікне волі. Ну, а што да ўзбагачэння лексычнага складу беларускай мовы, то не мае значэння, ці купала стварыў словы сам паводле свайго адчування, ці прыпомніў чутае. Услухаймася ў прыметнікі: невыдумны, нязгледны, разгуканы, павеўны, грайкі, святлісты. Яны патрэбныя мове, але ж ніводнага з іх няма ў фармальных слоўніках. Сучасная схільнасць жывой беларускай мовы да бессуфіксавых утварэнняў — схоў, мус у сэнсе неабходнасць, лек, кнігадрук, супраца, пазоў у юрыспрудэнцыі, а нават жаргоннае беларускае слова «сцёб» па праўдзе вяртанне да купалавага чуцця мовы, да кароткіх і архетыповых тых самых лек і мус, ваб, дзіў, нізь, падмур, узгор, клік, змір. Абурчаць пра ўяўную стылёвую нераспрацаванасць беларускай лексікі могуць толькі тыя, хто не чытаў купалу і не заўважыў высокастылёвых выразаў хлебадайны і ажыўчы, рассвятляць і развагніць, харошыцца і вялічыцца, беспрывет і няслава. Словы накшталт яснацвет і яснагляды хутчэй за ўсё тады былі купалавымі наватворамі, як і некаторыя з названых раней. Але нішто не перашкаджае падхапіць усе іх сёння, папоўніўшы лексычныя рэсурсы высокіх стыляў нашай мовы, як папоўніла іх слова агняцветы, што лягло ў рытм купалавага гімнавага твору «Не загаснуць зоркі ў небе». З вамі быў Вінцук Вячорка. Не загаснуть зорки в небе, поки небо будет. Не загине край забраны, поки будут люди. Ночка темная на свете вечно не панует. Зерни кинутое в ниву сходит дык красует. Зерни кинутое в ниву сходит дык красует. Наша зерне, наши думки не загинуть лету, блиснуть краской не поблеклой вечных огнецветов. С добрых думок, что мы кинем на своим дерване, будет внукам нашим жнива доля панования. Будет внукам нашим жнива доля панования. Белорусскою рукою светлой правды сила, славу лепшую напишем батьківщині милой. Зацвіте наш край, як сонце після непогоди, ровной воле в ровном стане між усіх народов. У ровной воле в ровном стане між усіх народов. Не загине край забраны, поки живы люди. Не загаснут зорки в небе, поки небо будет.
слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. свабода.орг. Ваша свабода.